Якія абяцанні дае Лукашенка? Чым хваліцца яго чыноўнік, а таксама чаму сёння ўначы ў беларускім небе гучалі выбухі і што стала вядома пра Марыю Калеснікаву? Вітаем, сябры! Гэта наша Ніва і зараз мы ўсё вам раскажам. Таямнічая планёрка Лукашэнкі, трывожныя навіны і пафасныя абяцанні. Сёння ён правёў закрытую нараду з галоўнымі прапагандыстамі. Былі міністр інфармацыі Марат Маркаў, кіраўнік БТ і муж яго прэс-сакратаркі Іван Эйсмант разам з жонкай, а таксама намеснік кіраўніка адміністрацыі Уладзімір Пярцоў. Хоць гэтая нарада і была закрытая, але некаторыя моманты з яе ўсё ж вядомыя. Напрыклад, галоўнай тэмай сустрэчы з прапагандыстамі была падрыхтоўка да прэзідэнцкіх выбараў 25-го года. Па непацверджанай пакуль інфармацыі яны пройдуць ужо ў лютым. Адпаведна, часу засталося зусім няшмат. Праўда, канкрэтныя даручэнні Лукашенка аддаваў за закрытымі дзвярыма. На публіку показалі толькі какетлівыя просьбы, асабліва яго не хваліць. Да, у нас есть немало недостатков. Ну что поделать, у всех они есть. Но сделано немало, и надо это людям показать. А люди пусть уже определяют, что им делать и кого выбирать. Поэтому очень важен вопрос подготовки средств массовой информации к предвыборной этой кампании. Что мы людям предложим? Валить в пользу действующего президента, если он будет кандидатом или еще кто-то, нам тоже это не надо. Спокойно надо показать то, что есть. І вось тут важна разумець, як Лукашенка ўспрымае сродкі масавай інфармацыі. Для яго гэта ў першую чаргу зброя, і ён гэтага не хавае, пастаянна паўтараючы тэзісы пра інфармацыйную вайну. Что тут скрывать? Мы скоро вступаем в предвыборную кампанию. Естественно, что средства массовой информации, к счастью, слава богу, будут играть практически одну из ведущих ролей в этой ситуации. Я говорю к счастью, что не другие проблемы, войны и прочее. Лучше на этом поле будем воевать и сражаться, хотя не совсем просто это. Па гэтай прычыне Лукашенка пазбавіўся ад усіх незалежных медыа, не разумеючы, што не артыкулы ў прэсе вывелі людзей на вуліцы, а яго ўласныя дзеянні. І таму беларускія дзяржаўныя медыа сёння выглядаюць так, як выглядаюць, бо іх задача не інфармаваць людзей, а падтрымліваць дзяржаву, то бок у іх разуменні Лукашэнку. Таму і атрымліваецца прамая і махровая прапаганда сюжэтамі пра веліч і мудрасць Лукашэнкі, рэпартажамі пра ураджай і надоі і пляўкамі ў бок апазіцыі і захаду. Праз гэта большасць гледачоў пачынае шукаць альтэрнатыўныя крыніцы інфармацыі і паціху перацякаюць у той жа YouTube. Паціху гэта заўважае і дзяржава, і цяпер пачынае прымаць меры. Пасля сённяшняй нарады Уладзімір Пярцоў пахваліўся, што Лукашэнку далажылі аб першым кроку да стварэння беларускага аналага YouTube. Называцца ён будзе «Відэабел». Прапагандысты плануюць выкладваць туды свае перадачы, а таксама падобна, што ўсе ахвотныя прыхільнікі Лукашэнкі змогуць весці там свае відэаблогі. Вось як кажа пра гэта Пярцоў. Цытата. «Калі хочаце, гэта досыць слабы аналаг, але такі першы крок да стварэння беларускага Ютуба». Канец цытаты. Чакаецца, што гэтую відэаплатформу запусцяць 12 верасня, але як бы любому адэкватнаму чалавеку зразумела, што глядзець гэта ніхто не будзе. Але гэта трывожны званочак, бо хутчэй за ўсё наступным крокам будзе барацьба беларускай улады з Ютубам. У Расіі відэасервіс даўно ўжо лічаць варожым. Там Ютуб пакуль не адключылі, але нядаўна пачалі запавольваць яго працу. Лукашенка, які аддае перавагу больш простым і больш дзейсным рашэнням, можа не ламаць камедыю, а проста аддаць загад заблакаваць YouTube адразу і цалкам. Тыпу беларускі аналаг ёсць? Ёсць. Ну і ўсё, тады адключайце рубільнік. Ну і таксама ў хуткім часе беларускія ўлады запусцяць яшчэ адзін тэлеканал. Гэта будзе, умоўна кажучы, беларускі аналаг Еўраньюз, кругласуткавае інфармацыйнае вяшчанне. Акрамя ўсяго іншага, Лукашенка гаварыў сёння не толькі пра прапаганду. Напрыклад, у чарговы раз ён паўтарыў, што не збіраецца спыняць мігрантаў, якія штурмуюць мяжу з Еўропай з беларускага боку. Нас упрекают в том, что мы отошли от той политики. Ну так мы давно об этом сказали. Мы не будем проводить ту миграционную политику, которую мы когда-то проводили. Вы помните договоры о реадмиссии. Они финансировали создание центров на территории Беларуси, возможно, и России. Если от нас люди шли туда, афганцы там и прочее, мы их забирали, размещали в центре и решали, что с ними делать. Ну, лучше не придумаешь. Все было решено. Дальше они изменили свою политику, начали нас душить экономически, политически, информационно. Вы это знаете лучше меня. Почему мы должны
их защищать. Затым Лукашенко ў чарговы раз паабяцаў украінцам, што ваяваць з імі беларусы не будуць. Читаю, плохо становится от того, что я читаю эти обзоры мировых средств массовой информации. Да Лукашенко то, да он гэта, да он завтра отдаст загад, пойдут туды. Никаких загадов, никаких приказов, чтобы идти за пределы нашей страны, не было и не будет. Мы только тогда будем воевать, когда придут к нам с плохими намерениями. Сёння беларускія вайскоўцы ўпершыню прымянілі авіяцыю і збілі расійскі шахет, які заляцеў на нашу тэрыторыю. Па інфармацыі маніторынгавай групы «Беларускі гаюн», беспілотнік камікадзе быў заўважны ў Ельскім раёне Гомельскай вобласці каля 3 гадзіны ночы. У паветра адразу паднялі самалёт-знішчальнік, які праз 20 хвілін збіў дрон. Жыхары Ельскага раёна чулі не менш за 2 выбухі і назіралі яркі выбліск у небе каля 4 гадзіны раніцы. Тут адметна, што гэта першы такі выпадак. Раней расійскія дроны ці вярталіся рабіць сваю страшную справу ва ўкраіну, ці падалі самі сабой. Збіваць іх патрэбы не было. Але ж рэакцыя Лукашэнкі і яго прапаганды на гэты інцыдэнт чаканая. Поўны ігнор і маўчанне. Спецназ на беларуска-польскай мяжы. Сілавікі Лукашэнкі зладзілі хапун у чарзе, якая стаіць пад Брэстам на выезд з Беларусі ў Польшчу. Афіцыйна гэта какетліва назвалі забеспячэннем парадку. Па факце ж прыехаў губазік, АБЭП і затрымалі з дзясятак чалавек. Сілавікі бралі тых, хто займаў чаргу на выезд і пасля прадаваў сваё месца жадаючым. Сілавікі хваляцца, што частка затрыманых цяпер знаходзіцца ў ізалятары. Некаторых людзей прымусілі здымацца ў відэа. У роліку яны кажуць, што бралі за свае паслугі па 200-300 рублёў. Праўда, якія законы парушылі затрыманыя і што з імі будзе далей, пакуль не зразумела. Але міліцыя абяцае, што сітуацыя на мяжы знаходзіцца на асаблівым кантролі, а значыць, гэта яўна не апошнія затрыманні. Хоць Лукашенко і клятвена абяцае, што не будзе ваяваць, але ж войскі да мяжы з Украінай ён па-ранейшаму паціху падцягвае. Цяпер стала вядома, што на поўдзень Беларусі перакінулі медыцынскі атрад спецпрызначэння, а гэта ваенныя лекары, якія пры неабходнасці гатовыя ў любы момант аказаць кваліфікаваную дапамогу байцам, размешчаным ля паўднёвай мяжы. Яны маюць шматгадовы досвед працы і нават бралі ўдзел у міжнародных гуманітарных місіях, у тым ліку на тэрыторыі Сірыі і Лівана. Акрамя таго, выданне «Флагшток» паведамляе, што на базе Калінкавіцкай цэнтральнай райбальніцы разгарнулі вайсковы шпіталь. Пад гэтыя мэты аддалі ажно цэлы бальнічны паверх. Яшчэ адзін указ Лукашэнкі. На гэты раз пра мабільную сувязь. Цяпер мабільныя аператары будуць абавязаныя прадстаўляць так званы базавы сацыяльны тарыф, тыпу не вельмі дарагі пакет паслуг, куды будуць уваходзіць званкі, СМС і інтэрнэт. Падобныя прапановы ўжо і так маюць многія аператары, але ж цяпер гэта будзе абавязковым патрабаваннем дзяржавы. Акрамя таго, уводзяцца паборы грошай з аператараў сотавай сувязі. Цяпер кампаніі павінны будуць штогод аддаваць беларускай дзяржаве не менш за 20% чыстага прыбытку. А гэта значыць 1/5 ад сумы, якая застаецца пасля выплаты ўсіх падаткаў, збораў і іншых абавязковых плацяжоў. І тут таксама цікава, куды пойдуць гэтыя грошы. Частку аддадуць на будаўніцтва і мадэрнізацыю аб'ектаў сувязі, а частку на інвестыцыйныя праекты Міністэрства сувязі. Прасцей кажучы, іх будуць выкарыстоўваць чыноўнікі на тое, што самі палічаць патрэбным. Гэтыя новаўвядзенні пачнуць дзейнічаць з 1 красавіка 2025 года. Недобрыя навіны з'явіліся пра Марыю Калеснікаву і іншых палідзняволеных жанчын. Выданне «Новы час» даведалася ад сваёй крыніцы трывожныя падрабязнасці з гомельскай жаночай калоніі нумар 4. Нагадаем, што з Марыяй Калеснікавай няма ніякай сувязі ўжо 1,5 года, і цяпер крыніца расказвае, што з мінулага кастрычніка Марыі проста не перадаюць лісты. Іх паказальна рвуць на вачах у палідзняволенай. Таксама вядома, што Марыя прасіла пра медыцынскую дапамогу, аднак лекараў да яе вельмі доўга не дапускалі. Аднойчы, са словаў крыніцы, жанчыну ўсё ж вадзілі ў медчастку, аднак незразумела, што былі за праблемы і які дыягназ выставілі. Увогуле, як адзначае суразмоўца журналістаў, калі Марыю Калеснікаву кудысьці вядуць, то перакрываюць усю турму. Цытата: «Такое адчуванне, нібыта ваеннае становішча». Ціснуць і на іншых жанчын палідзняволеных. Напрыклад, жанчыне, мужа якой затрымалі адразу пасля спаткання з ёй, паўтараюць, што гэта яна яго пасадзіла. А для праваабаронцы Насты Лойкі ў адміністрацыі прыдумалі іншае катаванне. Ёй пастаянна кажуць, што памёр ейны сабака.
Як і калі ў Беларусі нарэшце наступіць перамены? Радыё Свабода апытала больш за 40 экспертаў з розных краін. Гэта журналісты, аналітыкі і палітолагі. Галоўнае пытанне было пра будучыню Беларусі. І вось што цікава. Больш за палову экспертаў лічаць, што ўлада ў Беларусі зменіцца толькі пасля смерці Аляксандра Лукашэнкі. Чвэрць мяркуе, што Лукашенка ўсё ж правядзе рэформу і перадасць уладу. У рэвалюцыю ці ўварванне захаду ці ўсходу суразмоўцы Свабоды не вераць. Таксама адметна, што ў якасці пераемнікаў большасць экспертаў называе старэйшага сына Лукашэнкі Віктара, а таксама старшыню Савета Рэспублікі Наталью Качанаву. З меншай верагоднасцю прэм'ера Рамана Галоўчанку ці кіраўніка адміністрацыі Дмітрия Крутога. У тое, што ўладу атрымае Мікалай Лукашенка, не верыць ніхто. Тым часам беларускія ўлады падзакручваюць гайкі і для тых, хто надта ўжо актыўна любіць рускі свет. Стала вядома, што сілавікі затрымалі прарасійскага актывіста Артёма Агафонова. Як паведамляюць яго знаёмыя, цяпер мужчына ў ізалятары і яго хутчэй за ўсё чакае арышт на суткі. І гэта цікава, бо Агафонов вядомы як адзін з актыўных прыхільнікаў рускага свету ў Беларусі. У нулявых ён быў актывістам АГП, аднак пасля анексіі Крыма і пачатку вайны на паўднёвым усходзе ўкраіны ён рэзка памяняў светапогляд і заняў бок Расіі. З чым дакладна звязанае цяперашняе затрыманне Агафонова, невядома. Яго паплечнікі кажуць так, прабачце, але гэта цытата. «Быў данос змагара за украінца-русафоба». Трагікамедыя з Гродна. Там мясцовы жыхар убачыў, як раніцай проста з каналізацыйнага люка вылез мужчына. Сведка на ўсякі выпадак паведаміў пра гэта ў міліцыю. Сілавікі разабраліся і прадаставілі свой феерычны каментар, цытата. Аказалася, што люк не быў зачынены і мужчына проста туды ўпаў. На шчасце, ніякіх пашкоджанняў ён не атрымаў і працягнуў свой намечаны шлях. Канец цытаты. Так дапамог бацьку, што нарабіў бяды. У Дрыбінскім раёне 9гадовы хлопчык вырашыў дапамагчы і пахутчэй сабраць сена. Для гэтага ён падпаліў парэшткі, якія рассыпаліся каля хлева. Ну, тыпу, няма сена, няма і праблем. Але ў выніку няма ані сена, ані хлева. Пабудова загарэлася, а з ёй выгарала і ўсё, што было ўнутры. З агнём далі рады толькі ратавальнікі МНС, якіх выклікалі суседзі. Вось такія навіны чацвярга. Падпісывайцеся на канал, стаўце лайкі альбо дызлайкі і выказвайце заўвагі ў каментарах. І, канешне, чытайце нашу ніву, глядзіце нашу ніву і любіце Беларусь. Да сустрэчы заўтра.